сакавіку 15-го года мяне запрасілі выступіць у Койданова, але там з бібліятэкай не атрымалася, таму што тамтэйшыя адміністратары сказалі, што такіх не бяруць в касманавты. Таму прыйшлося мне граць там канцэрт на кватэры. Але тым не менш такую для нас зрабілі грунтоўную экскурсію па Койданаве, у тым ліку завялі на старыя койданаўскія могілкі. Дарэчы, на гэтых могілках таксама праводзіліся расстрэлы масавыя ў 37-38 годзе. Дык вось, гэтыя могілкі былі на, так скажем, добрапарадкаванне ішло гэтых могілкаў, прытым ішло вельмі дзіўным чынам. Тую менавіта старую частку, дзе былі пахаваныя, там пахаванні былі дзе 18 стагоддзя, 19-го большая частка, значна большая частка, дзе былі надмагіллі зробленыя мясцовымі майстрамі. Вось, іх чамусьці руйнавалі. А вось тыя старыя савецкія крыжы, не пафарбаваныя, якія там 50-х гадоў, сярэдзіны 20-го стагоддзя, чамусьці яны заставаліся некранутымі. І вось, гледзячы на гэта ўсё, на гэты здзек над нашай памяццю чарговай, я вот напісаў такую песню «Разбураныя могілкі». Там згадваюцца ў ёй шматлікія значныя даты нашай гісторыі. Імёны на магільных плітах разбитых здзевезеных уроў, калішняй рэчы паспалітай, віленскіх вуліц мінакоў. Вярэдзяць болем неспатольным парэшткі спляшаных магіл, нашчадкаў тых, што пад Кірхольмам і Венаю перамаглі. І рану ў сэрцы не спатоліць, калі заўважыш след крыжа, там, дзе героя Мацеёвіц яшчэ нядаўна сын ляжаў. Ім выпала навечна згінуць пад скрыгат дракаў і каўшоў. Як унукам іхным у Катыні пад кулямі бальшавікоў. Спляшаная памяць дзядоўнікам з прэса расце. Ці ж адрадзіцца, ці паўстане народ пазбаўлены яе. Ці адрадзіцца, ці паўстане